Просто зацените момент. Неделя. Мы вярнуліся ў басейн, у які мы ходили, калі жылі ў Познані. Вышли з басейна. Лето, теплыня. Волосы можно не сушить. Зараз светит солнце и пачнецца нешта страшнае ўжо грыміць. Такие летнее паветра. Карацей. Пакуль увесь свет угарае па керамікі, робяць эстэтычныя кружачкі, а потым п'юць з іх гарбаты, тым часам кружкі, з якіх я п'ю гарбаты. Гэта, дарэчы, каштавала нам вельмі дорага. Дістану тебе так, скажи мне, я так само. Досить пестить Фаберже, ти вам для паси. Тису на друзі. Вася, будеш в роботі, єй! Ну, бизнеса, буду читати, як автомат. Брони тата, кинув донат, солодка вата, буде хуя. А ти йди сюди, чуєш біди, це не телеві. Вось так у гэтых загніваючых Еўропах зарабляюць грошы. А што вы думалі? Набыла сабе акуляры, каб быць не толькі прафесійнай бегуніяй, але яшчэ і раверысткай.
Выйшла адправіць чарговую пасылку на Vinted. Я ўжо на той стадыі, калі прадаеш на Vinted тое, што набыў на Vinted. Гэта нездарова, мне здаецца. Мой прыпыначак. Ну што, у нас там кветачкі, ягадкі. І дзякуем. І вам, шановныя гледачы. Нарэшце настаў той час, калі я распакую вазу, якую я увезла з Беларусі. Гэтай вазе гадоў як мне. Яна у нас была. Такога зараз у Ікеі не знайдзеш. Вау. Пятніца. Мне здаецца, што я ўжо стала, ці станаўлюся такім чалавекам, які чакае пятніцу. Такі, ведаеце, типічны офісны планктон. Адзіная толькі розніца ў тым, што я не збіраюся прапіваць пятніцу, суботу і гэтак далей. Я зараз сяду на свой ровар і паеду. Прывітанне, кусака. Ох, сябры, сёння мы неверагодна кайфанулі ад шпацыра па Познані. Было ў нас сёння сняданне ў кавярні Кафердам. Здаецца так. Я сапраўды адчуваю сабе проста шчаслівай, таму што мы вырашылі вярнуцца ў Познань. Зразумела я за гэты год, што я вельмі гэты горад люблю і сапраўды, калі выбіраць, дзе жыць, выберу Познань. Нават з'явілася ідэя зрабіць нейкі відос пра Познань, але я не ўпэўнена, што мяне на гэта хопіць. Каб зрабіць гэтае відэа цікавым, трэба ведаць і творчы падыход, час і натхненне. Усё гэта ў мяне не заўсёды ёсць, але ж паглядзім, можа нешта і атрымаецца. Яшчэ некалькі шпацыраў, і я, здаецца, натхненне гэта найду. Наладаваліся трохі цукрам у нашай любімай сецевой кавярні Бістро Бейкері Petit Paris. Самае прыгожае атмасфернае, мне здаецца, знаходзіцца ў парке Солач, дзе мы зараз і знаходзімся. І зараз паедзем далей круціць педалі. Балтыйскае море, канешне, але пойдзе.
Я вчора глядзела Reels, у якім дзяўчына, здаецца, з Амерыкі, паказвала якасць прадуктаў, якія яна набывае ў склепах. Яна паказвала авакада, кавуны, бананы. Сэнс быў у тым, што не зразумела, што адбываецца зараз з прадуктамі, таму што яны проста гнуцца як гума. Яна бярэ авакада, цісне яго, і ён не ламаецца, ён не мягкі, ён проста як гума. Тое ж самае было з кавуном. Я вельмі здзівілася тады. А сёння я набыла сама кавун, які гнецца як гума. Смакуе ён, я нават не буду гаварыць як. Вельмі дрэнна. Што гэта, людзі? Дарэчы, пакуль я стаю на кухні, успомніла аб тым, што хацела расказаць вам пра гарбату. Ёсць у мяне адна гарбата, якая храніцца ў пакеце, таму што яна смярдзіць жудасна. Гэты брэнд гарбаты Пука. Усе гарбаты, якія існуюць у гэтым брэндзе, яны з дадаткам лакрыцы. Аднойчы я паглядзела влог дзяўчыны, якая вельмі любіць гэтыя гарбаты, і яна казала тады, што лакрыца тут увогуле не адчуваецца, яна проста дадае такі салодкі смак, і гэта вельмі крутыя гарбаты, карацей, трэба браць. Я першы раз іх заказала онлайн. Я заказала тады адразу 3 віда гарбат. Усе яны мне не спадабаліся, таму што лакрыца тут адчуваецца дастаткова моцна, я б сказала. Гэта было 10 год назад. І вось тыдзень таму я іду па склепу, бачу гэтую гарбату, гляджу, што яна релакс, я вельмі люблю такія, ведаеце, гарбаткі на сон, тыпу таго, і думаю, ну спрабую яшчэ раз. Спрабавала, выпіла 1 пакетик і не ведаю, што з ім зараз рабіць. Сустракайце, перад вамі ахвяра маркетынгу. І чалавек, які шкадуе чамусьці гэта выкінуць. Каштуе яна, дарэчы, немала. Здаецца, 32 злотых за гэтую коробку. Гэта шмат. Калі раптам на вашым пуці сустрэнецца блогер, які будзе рэкламаваць гэты брэнд гарбат, не спешыце яго набываць. Я б не раіла. Так. А што гэта ў вашых інтэрнетах усё добра, прыгожа, паспяховы поспех і ўсё такое? Давайце дададзім трошачкі праблем у гэтую прастору. Ведаеце, што такое аблом? Я вам зараз раскажу. Праз некалькі дзён мне будзе 28 гадоў. У мяне будзе дзень нараджэння. І гэты дзень я планавала правесці ў Праге. Ці ў Празе. Усё куплена, усё забронена, усё супер. І тут яна вырашыла захварэць, котка. Гэта проста... Я усміхаюсь, але ведаеце, што у глыбіні маёй душы я рыдаю і рву на сабе валасы. Канешне, гэта не апошняя паездка ў Прагу. Трэба сказаць, што жыццё дало мне значна больш, чым адняло. Але, господі, як жа шкада! Больш за ўсё мне шкада маю кошку. Не буду распавядаць вам падрабязнасці, таму што, можа, вы едзіце зараз, вам гэта не трэба, паверце. Дарэчы, трэба сказаць, што я вельмі захапляюся Чэхіяй. Я там ніколі яшчэ не была, на жаль. Яна вельмі тут блізка, але я не была. І мы з Уладам на поўным сур'ёзе думаем, што нам піпец, як спадабаецца Прага і ўвогуле Чэхія. Мы нават калісьці глядзелі, як сказаць, прабівалі інфу, як пераехаць у Чэхію. Усё гэта нам не актуальна, калі што, але проста быў такі перыяд. Я сыходжу з розуму ад Скандынавіі і ад Чэхіі, Славеніі, Аўстрыі, дзесьці гэты вось рэгіён мяне таксама вельмі захапляе. Ладно, наступным разам паглядзім, пагуляем. Мы зараз прыйшлі на раён, у якім жылі ў папярэдні раз. Агарнулі мяне такія пачуцці, ведаеце, прыемныя. Гэта першае. А другое, тут столькі ўсяго зрабілі. Вось так вам пакажу. Такі вось оазіс.
Просто. Каб вы разумелі, гэтага ўсяго амаль што не было, калі мы тут жылі. Год назад. Боже. Як жа прыгожа у Польшчы робяць усё гэта. Калі раптам камусьці цікава, гэта вуліца Смольная, раён Завады. Тут міленькая, тут вельмі прыгожая сетля, але тут няма трамвая блізка, таму можа гэта не ўсім падойдзе. Але калі б як бы для мяне, я б тут яшчэ раз пасялілася б. Мне тут падабаецца. Ну што, сябры, настрой полнае лайно, мне 28 гадоў. Нягледзячы на гэта, пярсцёнкі ёсць, цэпачка ёсць, новая футбачка ёсць, вось такі лучок. Іду ў вельмі цікавае месца, якое абнаружылі мы выпадкова, спацыруючы па нашаму раёну. Ідзем трохі пасядзець, адмесіць. Закажем еще? Такое фирма. Как гречка. Мы і моя гарбата сабраліся на гэтым агрудкі дзеля таго, каб падзяліцца трохі сваімі думкамі наконт Інстаграма, а можа і не толькі. Я шмат чаго заўсёды жадаю сказаць у влогах, але нічога не гавару, таму што я, здаецца, не ўмею весці влогі і шмат чаго яшчэ я не ўмею фармуляваць свае думкі на беларускай мове. Як я ўжо сказала, у мяне забалела кошка. І з-за гэтай хваробы я правяла свой дзень нараджэння дома з месячнымі, хворай коткай і з парушанымі планамі. Я да гэтага ўжо дастаткова нармалёва стаўлюся, але ведаеце, што я падумала? Я падумала аб тым, што калі б я паехала ў Прагу на свой дзень нараджэння, 100% я б зрабіла там нейкую шчаслівую фотку, якая абавязкова была б запушчана ў сацыяльную сетку Інстаграм. Самае прыкольнае, а з іншага боку самае таксічнае месца ў нашых з вамі жизнях, з нашых з вами жыццях. Дык вось, там павінна была быць фотка шчаслівая мяне ў Празе, але замест гэтага ніякай фоткі там не было, таму што гэты дзень я правяла ў вельмі дрэнным настроі. І вось ведаеце, гэты дрэнны стан не быў паказаны ў інсце. І гэта самы галоўны мінус гэтай сацыяльнай сеткі. Я трохі вам распавяду падрабязней свае адносіны з Інстаграмам, яны ў мяне наступныя. Дарэчы, я ўпэўнена, што 99% з вас, якія глядзяць гэты відос, у вас тое ж самае. Я ўпэўнена ў гэтым. Калі у вас раптам не так, калі ласка, падзяліцеся лайфхакамі, як вы так жывяце, як вы такі вольны і шчаслівы чалавек. У мяне раней, зараз ужо такога няма, я распавяду, як так сталася, але раней заўсёды я параўноўвала сваё жыццё з жыццём іншых людзей, больш за ўсё тых, якія нешта паказваюць у Інстаграме. Як мы ўсе ведаем, гэта ведаюць усе, аб гэтым усе гавораць, але гэта ніяк не дапамагае людзям адчуваць сабе лепей. Гаварым мы ўсе аб тым, што Інстаграм — гэта пляцоўка, дзе людзі выкладваюць выключна шчаслівыя моманты свайго жыцця. Кожны раз, калі ты заходзіш у Інстаграм і бачыш такую вялікую канцэнтрацыю
прыгажосці, поспеха і шчасця, час ад часам я адкладала свой телефон і думала: боже мой, а чаму маё жыццё такое лайно, блин? Яшчэ раз, я ўпэўнена, што 99,9% людзей, якія глядзяць гэты відос, адчуваюць тое ж самае. Я ў гэтым упэўнена. І кожны раз, калі на гэтую тэму я размаўляю са сваімі сябрамі, не шматлікімі, але ўсё ж такі размаўляю са сваімі сябрамі, аказваецца, што мы сапраўды ўсе з вамі аднолькавыя. І ў незалежнасці ад таго, наколькі наша жыццё абразцовае па меркам Інстаграма, кожны чалавек час ад часу адчувае незадаваленасць узроўнем свайго жыцця, узроўнем сваёй, не ведаю, прадуктыўнасці і шмат чаго яшчэ навязвае нам Інстаграм. Дык вось, у мяне было 2 разы, калі я устраивала сабе Інстаграм-дэтокс. Першы раз гэта было 1,5 гады ці 2 гады таму. Гэты перыяд быў 4 месяцы, я была без інсты, потым я туды вярнулася, і тупы гэты стан параўнання, ён да мяне вярнуўся. І вось другі раз адбыўся на гэты Новы год, які ўжо прайшоў. Увогуле, неактыўна я карысталася Інстаграмам дзесьці паўгады, мне здаецца. Першыя некалькі месяцаў увогуле не карысталася. Потым я пачала карыстацца, заходзіць у Інстаграм толькі з кампа, раз у некалькі тыдняў. Ну і потым, крок за крокам, я туды павярнулася. Да канца не магу зразумець, што змянілася, але апошні Інстаграм-дэтокс мне сапраўды памог. Я перастала страдаць гэтай хернёй параўнання сабе з іншымі людзьмі. Я, безумоўна, працягваю бачыць увесь гэты паспяховы поспех у Інстаграме, але проста трэба паняць, што мы ўсе аднолькавыя, плюс-мінус. Канешне, у кагосьці больш грошаў, хтосьці жыве, напрыклад, там, дзе вы жадаеце жыць, але не можаце, ну, шмат чаго, але увогуле у гэтым сухім астаткі мы ўсе аднолькавыя. Гэта нейкая ісціна, якая прыйшла у маю голову і пераключыла нешта ў мяне. Карацей, я хацела сказаць толькі тое, што я разумею, у чым галоўны мінус Інстаграма. Людзі посцяць там толькі добрыя моманты. Нават час ад часу людзі там плачуць і пытаюцца паказаць, што «О, я паказваю сваё сапраўднае жыццё, вось я плачу, вось у мяне нешта не атрымалася», але кожнае гэта ныццё, яно таксама выглядае па-інстаграмнаму. Тыпу, яно не атражае таго жаха, які мы з вамі ў нашым жыцці можам адчуваць час ад часу. І ў гэты же момант хвароба кошкі показала мне, што я сама раблю, як усе гэтыя людзі ў Інстаграме. Я туды пошчу нешта прыкольнае, а калі мне не прыкольна, я яго нават не адкрываю. Але шчыра кажучы, мэта моя не ў тым, каб не паказваць, што мяне нешта ў жыцці не атрымліваецца, а сэнс проста ў тым, што мяне у гэты момант не было нават жадання і часу адкрываць Інстаграм, нешта туды пісаць, посціць і гэтак далей. Просто вырашыла пра гэта пагутарыць, таму што гэта рэч, якая, мне здаецца, вельмі моцна ўплывае на нас. І як бы мы ўсе не разумелі, што Інстаграм гэта проста нейкая пляцоўка ў інтэрнэце, якая ніякім вобразам не ўплывае на наша жыццё, не павінна як бы уплываць, але гэтая мелач, яна можа заставіць нас па-іншаму ўспрымаць наша жыццё і па-іншаму ацэньваць тое, што мы ў сваім жыцці робім. І гэта жудасна, сябры. Калі вы заганяецеся і часта параўноўваеце сябе з другімі, першае, вы такі не адзін, мы ўсе з вамі гэта робім. Ну і другое, калі вы яшчэ іспытваеце за гэта сорам, не трэба. Яшчэ раз, мы ўсе з вамі аднолькавыя, і гэта нармальна. Проста час ад часу, можа, трэба зрабіць нейкі Інстаграм-дэтокс, паглядзець на мір шырако, паглядзець на розных людзей, пагутарыць з рознымі людзьмі і проста асэнсаваць, што жыццё рознае і у кожнага чалавека ёсць нейкія добрыя моманты, нейкія злыя моманты ў жыцці. І мы ўсе ў гэтым плане вельмі-вельмі падобныя адзін да аднаго. Мне здаецца, было яшчэ некалькі тэм, на якія я хацела пагутарыць, але я ўжо нічога не памятаю, сябры. Так як я яшчэ ўсё ж такі малады блогер, джуніор, так скажам. Дарэчы, я ўжо вяду свой YouTube год, дзесьці так. І за гэты год было шмат відосаў знята, але 70% гэтых відосаў я ўжо з канала скрыла. І не жадаю іх адкрываць. Увогуле, я б амаль што ўсе відосы скрыла, таму што гэта мае такія першыя папыткі у гэту сферу, і я разумею, што гэтыя влогі, асабліва тыя, якія я ўжо скрыла, яны не вельмі як бы адлюстроўваюць тое, што я за чалавек, неяк не падыходзяць мне па стылістыке. Тым не менш, паважаныя гледачы, у мяне возникла такая ідэя запытаць вас, ці можа у вас ёсць нейкія пажаданні
тэмы, якія вы хацелі бачыць на гэтым канале, якія я б магла разгарнуць на гэтым канале. Можа, у вас ёсць нейкія пытанні, можа, нейкая крытыка. Карацей, калі у вас ёсць што мне сказаць, калі ласка, скажыце гэта ў каментарах да гэтага відоса. Можа, гэта мяне натхніць на нейкія ідэі, таму што мне здаецца, што мае влогі ўсё больш і больш становяцца нейкімі сумнымі і тупымі. Мне патрэбна нешта збоку, ведаеце, нейкае меркаванне, пытанне, тэма і гэтак далей. І у мяне ёсць запасочванне, што наступны влог будзе трошачкі лепей, таму што там мы плануем вандроўкі, спадзяемся, што ўсё будзе окей, але ад часткі я гэты влог создала для таго, каб рэфлексаваць на нейкія тэмы, і у мяне шмат чаго ёсць, але я нібыта саромлюсь гэта рабіць, і калі б быў нейкі толчок збоку, было б супер. Таму, калі ласка, калі у вас ёсць што сказаць, калі ласка, гаварыце, крытыкуйце, райце, і гэта ўсё. Вялікі вам дзякуй за прагляд гэтага відоса. Пабачымся з вамі ў новых відэа. Жадаю вам цудоўнага дня, жадаю вам цудоўнага лета. Светавы дзень ужо скарочваецца. Трымайце гэта ў сваёй галаве і не адкладвайце рэчы, якія вы планавалі зрабіць летам. Рабіце зараз.